апошні штришок. Ой, вельмі пригожий малюнок атрымаўся. Привітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрый вечар, Топа. О, цікава. Топа, што ты так пільна разглядаеш, а? Аб'ект. І дзе тут у цябе аб'ект? Аб'ект – гэта я. Ты? А дзе ты тут? Нішто я цябе на малюнку не бачу. Ой, далёкая Яночка. Вельмі далёка. Нейкімі ты сёння загадкамі гаворыш. Гэта я у Афрыку адправіцца мару. Ух ты, здорово! Там можна ўбачыць папугайчыкаў стракатых, на слане пракаціцца, з бегемотикамі у даганялкі пагуляць. Так, у Афрыцы вельмі прыгожа, Топа. Сонейка свеціць, казуркі па жоўтым пясочку скачуць, кактусы калючыя растуць. Ага. Здорово. Што? Я ёй пра Афрыку, а яна мне пра нейкіх казурак і кактусы. Марыць мне перашкодзіла. Ну не. Што не? Я у Антарктыду хачу. Топа, ты зусім заблытаў мяне. Толькі што Афрыка была тваёй марай. А цяпер я мару Антарктыду патрапіць. Ну і што там цікавага ты хочаш убачыць? Яночка, там так прыгожа і цікава. Там жывуць марскія коцікі, пінгвіны, белыя мядзведзі, мае сваякі. Белыя мядзведзі? Здорово! Я б з імі пасябравала. Але ж як табе туды трапіць? Не ведаю. Хаця, пачакай. Хвіліначку. Во! Гэта ж чароўная палачка фішкі. Топа, ты хочаш апынуцца ў Антарктидзе з яе дапамогай? Ага, так і ёсць. А ты умееш ёй карыстацца? Ну, конечно, умею. Ты со мной? Ой, не, Топачка, я лепш тут застануся. У мяне справы. Ну, як хочаш. Крыбле, крабле. Бум! Ой-ой-ой-ой-ой! Што адбываецца? Топа! Топа! Топа, ты дзе? Ну і ну! Атрымалася. Яна, Топа, вы тут? Феечка, добрый вечар. Яночка, прывітанне. Скажи, калі ласка, Яночка, ты не бачыла мою чароўную палачку? Чароўную палачку не. Ага. А дзе Топа? Можа, Топа бачыў? Топа ў Антарктыдзе. У Антарктыдзе? Феечка, каб вы ведалі, які наш Топа малайчына захацеў мару сваю здзейсніць і зрабіў гэта. Сапраўды, малайчына. А як ён там аказаўся? Вось так і аказаўся. Раз, і гатова. Ну што ж, пакуль наш Топа ў Антарктыдзе падарожнічае, мы з табой у нашым утульным пакойчыку будзем вячэраць. Вось малачко, свежае печыва, мёд духмяны. Ой, смакота. Ой, што гэта за грукат? Ой! Не ведаю, не звяртай увагі. Будзеш булачку з мёдам. Я буду мёд і булачку буду. Дык гэта ж наш Топа! Ужо вярнуўся. Трэба яго сустрэць. Ку-ку, а я тут. Прывітанне, Топачка, што ты тут робіш? О, я толькі што з Антарктыды вярнуўся, а цяпер вот сяджу, адпачываю. А палачка моя што тут робіць? Ага, таксама адпачываю. Адпачывае.
А давай, Топачка, поглядзім, як ты падарожнічаў па Антарктыдзе. Я зараз вярну час назад. Феечка, спыніцеся! Феечка, мне трэба нешта вам сказаць. Слухаю цябе уважліва. Гэта я вашу чароўную палачку ўзяў. Хацеў у Антарктыду патрапіць, вось дзе апынуўся. Ну што, гора-вандроўнік, хадзі да мяне. Будзем малачко піць. Феечка, мне таксама трэба вам нешта сказаць. Не трэба, Янашка. Пра чароўную палачку і топавую мару я ўжо ведаю. Выбачайце мяне, калі ласка, што я вам адразу ўсё не расказала. Ай, сябры мае, чужыя рэчы чапаць нельга ніколі, асабліва чароўныя. Дамовіліся? Абяцаем! Так што шукайце іншыя магчымасці мары свае ажыццяўляць. Пастараемся! Вельмі на гэта спадзяюся. А зараз давайце мультфільм глядзець. Ну што, сябры мае, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыць тварыкі. Чысціць зубкі. І ў ложачкі адпраўляцца. Заўтра будзе новы дзень і новыя ўражанні. Добрай ночы, сябры! І чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползает далекий, сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваши няты закрывай. Баю-бай.